Беларуская мова сёння павінна быць мовай эліты. Никто не угрожает ни лебедям, ни уткам. У нас все по Сталину. Мы свободныя ад усяго. Ніякай основы у пратэста. Мы сохраняем то, что было достигнуто, там, условно говоря, там, к 1976 году. Ваша символика с аутозаками. Все, что у нас есть, все должно становиться лучше, шире, богаче, вкуснее, толще. Там. Ну, коль вы дурак, и я ведаю, что вы дурак, так... Мы будем говорить про национальную Мы идею. живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. У нас сёння ў гасцях гісторык, праваабаронца Тацяна Процька. Добрый день, шановная Тацяна. Добрый день. Спадарыня Тацяна, я пачну, можа быць, вот я адмыслова сёння узяў з сабой вось гэтую кнігу. Гэта кніга вашага аўтарства. Яна даўно ў мяне ляжыць, і я вырашыў спачатку, скарыстаюся магчымасцю, атрымаю аўтограф. Але і пытанне у мяне нарадзілася адпаведнае ў свой час. Мы размаўлялі з Змітром Дашкевічам, і ён казаў: ты разумееш, чаму вот я хожу пастаянна у курапаты, нясу там варту? Таму што мы не асэнсавалі, не прабачыліся, не выціснулі сябе ўсё і тое савецкае, усе тыя злачынствы, усе тыя курапаты. І от таму менавіта мы сёння маем тое, што маем, таму што мы не адмовіліся ад вось гэтай злачыннай савецкай спадчыны. Ваша кніга – гэта асэнсаванне менавіта таго злачыннага савецкага рэжыму у Беларусі. І я падумаў, дык вось жа ж яно асэнсаванне, няўжо мы... Вот ёсць жа ж кніга, няўжо сапраўды не асэнсавалі, не адмовіліся, не перажылі ўсё гэта? Справа ў тым, што пытанне, хто асэнсаваў і хто такія мы. І у нас любяць ужываць такія словы, як народ, нацыя, этнас, каб ніхто канкрэтна не фігураваў, а толькі нейкія агульныя паняцці. І тое, што я асэнсавала, гэта не значыць, што Лукашенко асэнсаваў. І тая палітыка дзяржавы, якая мае месца сёння, яна пабудавана проста копія савецкага і савецкай палітыкі, і структуры дзяржавы, і мэты дзяржавы. І ўсё тое, што адбываецца сёння, это, я бы сказала, неосавецкае мінулае наша. Вы хочаце сказаць, што я зараз адкрыю кнігу і буду глядзець, вось у 37-м годзе саветы тут рабілі то, а потым... пачытаю, адкрыю ленту навінаў, тэлеграм і убачу тое ж самае? Самае цікавае, што так. Вот адкрыйце 195-ю старонку і прачытаеце пра Акрэсціна. Тое, што проста архівы КДБ на сённяшні дзень закрыты, і тое, што мне паказалі ў свой час, гэта зусім мала, але і гэтага хапае, каб параўноўваць. Тое, што адбывалася ў Гомлі у НКВД, адзін у адзін супадае з тым, што адбываецца сёння на Акрэсціна. Дзейнасць спецслужб, роля спецслужб у дзяржаўным апараце. Поглядите, паўсюдна спецслужбы заменяют звычайных грамадзянскіх чыноўнікаў. Гэтая сістэма савецкая, яна так пабудаваная, што яна не працуе без нейкіх дадатковых выгароў. І спецслужбы выконваюць гэтую ролю. І калі пачалі мы будаваць эту новую незалежную Беларусь, мы пачалі, а яны гэта зрабілі, у нас атрымалася тут не адно і тое ж. Мы хацелі незалежную нацыянальную дзяржаву, а нам вярнулі савецкую дзяржаву. І усе тыя інстытуты, якія былі грамадскія аб'яднанні,
Заўважце, это же не сучасныя грамадскія арганізацыі, якія існуюць у Еўропе і па ўсім свеце. У нас дзяржаўныя грамадскія аб'яднанні, ўсё тое, што было, тое засталося. Вот сапраўды можна прачытаць. І цікава, што ўзнаўляецца і спосаб існавання сістэмы рэпрэсіі. І нават паслядоўнасць рэпрэсій тая ж самая. У 1933 годзе быў такі працэс беларуская народная грамада, калі ўзялі пісьменнікаў, журналістаў, студэнтаў, ну бо тады студэнты это былі людзі такія больш-менш прадвінутыя. І тыя людзі, якія могуць сфармуляваць сваю думку, трансліраваць яе іншым людзям. І у нас тое самае, вы глядзіце, як сядзяць гэтыя журналісты. Конечно, трэба рабіць папраўку на цывілізацыённае развіццё. Усё ж такі і камунікацыі зусім іншыя, і інфармацыйная прастора зусім іншая. Але тое застаецца. Мы жывем не ў заўтра, не ў будучыню, мы жывем у мінулае. Смотрите, вы сказали, что цель, я услышал, цель Беларуси нынешней и цель БССР, они совпадают. Мне кажется, что мне это вызвало некоторые противоречия, потому что Советский Союз, это все-таки, вот я просто сейчас много очень читаю советской, такой пропагандистской, специально нахожу литературы, они все время там пишут о том, что мы идем в современность. Мы самые передовые. Мы более передовые, чем Америка. Мы более передовые, чем Германия. Это вы, пробачьте, про який час говорите? Это, про сейчас... БССР или про сучасную БССР. Да. То есть, и там, и если так посмотреть, то, в общем, как бы вот белорусам, да, там вот, во времена БССР там в самом деле как бы какие-то новые дома привозили, там, ну, новые формы из Москвы. Просто не видели, что можно делать еще лучше там дети откуда-нибудь из Швеции, да, ну вот как бы вот. То есть, а сейчас эта Беларусь, да, это какая-то такая новая БССР, она не про современность, не про то, что мы самые передовые, не про то, что мы самые рациональные, а она про то, что мы вот как вот мы сохраняем то, что было достигнуто, там, условно говоря, там, к 1976 году. Ну, вот. Мне падаецца, прабачце, я, можа, перабіла вас, але я не магу пагадзіцца з тым, што мы сохраняем. Мы не сохраняем. Я к тому, что вот если я включаю телевизор белорусский, и то, о чем говорит Лукашенко, он говорит, вот у нас есть достижения, да, там, условно говоря, там, достижения эпохи там, позднего брежневизма. И вот эти достижения у нас все, он все время говорит, а мы их сохранили. Вот. И, в общем, это как бы совсем другой вариант БССР. То есть, если та БССР, она, как бы, там, БССР Машерова, там, да, там, или БССР Слюняева, она говорила о том, что вот у нас тут как бы вот сюда приезжают самые передовые институты, у нас лучшие университеты, у нас там вот какие-то новые производства невероятные. А сейчас она работает по-другому. Она говорит о том, что вот как вот было в 1976 году, мы это вот будем длить вечно. Это какая-то вот другая... Консервация, вы маете на увазі. Ну, у нас яна называется публічна по-іншаму. Яна называется стабільнасць. Вот тое, што вы зараз сказалі, у публічнай прасторы для людзей вызначана як слова стабільнасць. Ну, разумееце, стабільнасць, яна ў пэўным сэнсе добра. Ну, калі вы дурак, і я ведаю, што вы дурак, так я ўжо з вами пэўным чынам і магу весці нейкія дачыненні. Я не буду вам там пра Ніцше казаць, там пра якія іншыя. Я ўжо буду з вами па-простаму размаўляць. Так што і краіны іншыя, і людзей гэта задавальняе. Мы ведаем, з кім маем справу. Хоць это і дурное, але ўсё ж такі зразумелае і прадказальнае. Але мне падаецца, што вы спрасцілі сітуацыю. Кансервацыя не з таго, што мы выбралі эту кансервацыю, а кансервацыя з таго, што мы не ведаем, што рабіць надалей. Спачатку была ідэя, от на пачатку 90-х гадоў я была ў Маскве часта на тыя часы і размаўляла там з ведучымі палітыкамі і апазіцыйнымі, і любымі іншымі. І пэўная частка інтэлігенцыі і палітычнай, у тым ліку Расіі, хацела ўзнавіць СССР. Ну, у новым выглядзе, у нейкім, там, адсюль руская ідэя ўзнікла. Яна ж не проста на пустым месцы, яна падрабаваннем пэўнай часткі насельніцтва адпавядала расійскага. І калі ўжо стала зразумела, што гэтая ідэя не праходзіць ні рускага света, ні ўзнаўлення СССР,
Украіна адразу сказала, што тут мы на гэта не пойдзем, а без Украіны які там ужо СССР. Не такі. І тады трэба стала шукаць іншую ідэю. І кансервацыя – это не з таго, што мы не ведаем, мы такія захоўваем там наследства предкаў, а з таго, што мы не ведаем, куды ісці. І калі вы уважліва паглядзіце выступы, праграмныя выступы і прэзідэнта, і ягоных, так сказаць, паплечнікаў, адразу бачна, што яны з аднаго боку кідаюцца, у другі бок кідаюцца. І, між іншым, ужо каб вярнуцца да тэмы, на якую вы мяне пазвалі, нацыянальная ідэя каму патрэбна сёння? І ў мяне склалася ўражанне, што найбольш яна патрэбна менавіта сёння дзяржаве. Дзяржава не ведае, як сфармуляваць нашы мэты, нашы накірункі развіцця. І таму яна называе гэта нацыянальнай ідэяй. Але вот тут вы маеце рацыю з таго, што яна ўкладае у гэты тэрмін зусім іншы сэнс. І у нас у грамадстве такое, я бы сказала, раздваенне сазнання назіраецца. З аднаго боку мы гаворым аднымі і тымі ж словамі, але я, калі кажу нацыянальную ідэю, і іншы чалавек кажа нацыянальную ідэю, мы зусім маем розныя уяўленні. И вот я прослухала, значит, выступление тых, кого вы запрашалі на гэтую перадачу. Вот усе размаўлялі про нацыянальную ідэю. И оно ва ўсіх было рознае. Так это люди аднадумцы. Вы разумееце? Гэта люди с аднаго, як кажуць, кластера, ці як там яшчэ сказаць. А што казаць про іншых? Я пытаюся у сваёй малодшай дачкі, там 33 гады или 34. Кажу, слухай, вот як ты уяўляеш сабе нацыянальную ідэю? А яна проста кажа, мама, гэта вашыя камуністычныя паняцці. Мы ўжо не разумеем гэтага. У нас зусім няма патрэбы ў гэтым. Разумееце, няма патрэбы ў гэтым. Яны ведаюць, як развівацца, якая сістэма каштоўнасцей. Бо што такое нацыянальная ідэя? По класічнаму вызначэнню гэтых французаў, там, ці, як я развівалася гэта паняцце. Гэта ці маральныя этычныя нормы, ці гэта сістэма адліку, по якой можна добрае і дрэннае кваліфікаваць. Ці гэта, так сказаць, накірунак развіцця. Шмат там, я вот налічыла, тут запісала вам неяк 8 тых вызначэнняў нацыянальнай ідэі. Можна па Салавёву, можна па... як хочаш это глядзець. У нас, в общем, когда человек начинает путаться, мы ему говорим, национальная идея – это проект. Вот у вас есть какой-то проект для Беларуси? Вот какой бы вы хотели ее видеть? Бачите, як вы красиво вышли, пригоже вышли из этой ситуации. Як проект. Сказать проект – это… Чего вы хотите? Вот вы хотите демократическую страну, вы хотите Программа развития. Программа – это не национальная идея. Вот тут я хотела пачаць нашу размову менавіта з таго, каб вызначыцца, пра што мы будзем весці гаворку. І тут, як ви сказали, Максиму, що добре викрутився, у нас є другий варіант умелого викручування. Коли я кажу, у Вікіпедії шмат вельмі тлумаченняў, що таке національна ідея, а як її бачить Тетяна Процька? Ось для яе, що гэта? Слухайте, по-перше, я маю тут таких две грунтовные профессии. Я методолог по философской своей, так сказать, частки, и историк. И вот я это сполучаю, и я просто не могу тое, что мы маем сёння, вот тое, что Даша мае на увазе, калі гаворыць нацыянальная ідэя, тое, што мае прэзідэнт, калі кажа, што нам патрэбна нацыянальная ідэя. Ён кажа, не дараслі мы яшчэ да нацыянальнай. Тым болей, значыць, это яшчэ круче, чым можна ўявіць сабе. І тое, што я сама ўяўляю за нацыянальную ідэю, гэта, розныя паняцці. Каб ужо адразу адказаць вам, што я думаю пад нацыянальнай ідэяй,
не як метадолог, а просто як грамадзянін, як беларуска, і просто як Тацяна Процька. Я бы яе выказала коротко. Гэта шчаслівыя людзі у свабоднай і квітнеючай Беларусі. Александр Григорьевич поддерживает. Он тоже за счастливых людей, у свободной. Ну так слухайте, у свой час мы размаўлялі з спадаром Ткачовым і пра камуністаў, і ён сказаў, з таго, што камуністы насілі штаны, мы не будзем адмаўляцца ад гэтага і пераходзіць на нейкія там спадніцы ці што іншае. Александр Григорьевич таксама, і у яго ёсць, каля яго ёсць разумныя людзі, и счастливое жыццё, американская мара, тое самое. Хорошо, тогда давайте так. Это цивилизационный выклик, это цивилизационный здобыток. Хорошо, а счастливая жизнь – это какая? А вот тут есть проблема. Калі писали американскую конституцию, ну, бацькі-заснавальнікі, яны хацелі ў прэамбуле увесці, што кожны чалавек мае права на шчасце. І тут пачалася дыскусія, што ёсць шчасце. Як сфармуляваць гэтае шчасце? Бо яно і аб'ектыўнае, і суб'ектыўнае адначасна. І выкінулі это. Вот права на шчасце яны выкінулі, бо на тыя часы нельга было браць на сябе дзяржаве, нельга было браць абавязак забяспечыць людзей, забяспечыць людзям шчаслівае жыццё. На сённяшні дзень цывілізацыя дала дзяржаве, грамадству і краінам, можна сказаць так даже, магчымасць забяспечваць шчаслівае жыццё. У нас сацыяльныя праграмы, экалагічныя праграмы, культурніцкія праграмы. Дзяржава і людзі ўжо маюць дастаткова сродкаў, каб забяспечваць гэта. Не траціць грошай на гонку ўзбраення там, ці на аўтазакі. У нас, вы заўважце, это сімвалы, но калі аўтазакі ходзяць з дзяржаўным сцягам, гэта сімвал. Гэта сімвал. На што ідуць грамадскія сродкі? На што, як мы забяспечваем шчаслівае жыццё? Праз аўтазакі. Бо дзяржаўны сімвал, ён забяспечвае шчаслівае жыццё праз аўтазакі. І Александр Григорьевич ніколі не пагаджаўся на свабодную Беларусь. І ні разу яго не пачулі свабодная Беларусь. Значит, тогда давайте так. Счастье... За сильную и процветающую, да. Значит, счастье – это, во-первых, быть свободным. Ну, конечно, усе тры гэтыя пазіцыі звязаныя, і яны існуюць, як бы вам сказаць, неразрыўна ў сістэме. Нельга быць шчаслівым без свабоды, але і свабодным люди не могут быть. Несчастными люди свободные не бывают. И квітнеючая Беларусь, это гаворыць про дзяржаву, квітнеючая, незалежная и гэтак далей. Просто я хотел бы поподробнее услышать. Вот я свободный белорус. Свободная, ну, калі раптам Лукашенко послухае нашу праграму, так падумае там нешта і скажа: счастливые, ну я ж хочу, вот все раблю, каб беларусы были счастливые, свободные, а это мы покрутим так, что вот свобода маецца на увазе незалежная, там, суверенная Беларусь, вот мы свободные ад усяго. Вот что яшчэ маецца на увазе? Там некие демократыя, правы чалавека. Ну, слухайте, такое пытанне для мяне рытарычнае, бо вы ж мяне прадставілі як праваабаронцу. Канешне, правы чалавека – гэта аснова сучаснай цывілізацыі. Калі не выконваюцца правы чалавека, калі не выконваюцца дэмакратычныя нормы, цывілізацыя не развіваецца. Я это заўсёды кажу, што калі мы хочам адкінуць вот гэтыя цывілізацыйныя здабыткі, то это можно. Дазваляе, сучасны свет дазваляе такую модель. Але ведаеце, што вы не будзеце мець ні камфортнага жытла, цёплага, ні смачнай нармальнай ежы, ні сучасных, так сказаць, хуткасных машын, нічога з таго, што сёння свет, цывілізацыя дае чалавеку для камфортнага жыцця.
Слушайте, вот то, что вы перечислили, это очень похоже на советский проект, только не ругайтесь. Советский Союз тоже говорил о том, что вот моим родителям все время говорили, что там они там, в 95-м году каждый советский человек будет жить в своей отдельной квартире, у каждого ребенка будет своя квартира. То есть, грубо говоря, то, что вы сейчас перечислили, это вот как программа Советского Союза, чего бы они там говорили своим гражданам, только в 2020 году. Больше свобод, более теплые, более просторные, более комфортное жилье, более качественная еда, более экологичные технологии, лучшая окружающая среда, в смысле, что там никто не угрожает ни лебедям, ни уткам, там, ни бобрам, там, кто там еще в лесу есть, там, ни лисицам. Вот. Ну, и обещание, что на следующем этапе будет все то же самое, еще лучше, и плюс еще какие-то добавятся. Только вашим батькам казали спочатку, кватэра это уже было пасля. Спачатку ім казалі, што яны будуць жыць пры камунізме, калі кожны будзе мець усё тое, што хоча, но і сам працаваць па сваім магчымасцям, здольнасцям і сілам. Вот гэта, так сказаць, праграмная мэта социалистичного советского ладу. То, что вы сказали о правах человека, извините, я перебью, это значит, что вот у нас есть отвратительная советская система, которая требует для себя, как вы справедливо заметили, много репрессий для того, чтобы она существовала. Но мы же будем строить коммунизм с человеческим лицом, и когда у него появляется человеческое лицо, то и полиция начинает вести себя более-менее прилично, или прям совсем прилично. Да, но зараз вы говорите менавіта як Александр Егорович. Цікаво, вы начиталіся. Не, ёсць рэвалюцыйныя шляхі развіцця і эвалюцыйныя. Наше кіраўніцтва і навуковая, у тым ліку, эліта у пэўны час вырашылі, што мы будзем развівацца эвалюцыйна, не надо нам рэвалюцый, мы паступова будзем зменьваць розныя галіны дзяржаўнага развіцця, грамадскага развіцця, культурніцкага развіцця і набліжацца да лепшага. Так можна, чаму нельга? Ну, толькі, бачыце, ужо маго жыцця не хапае на гэтае прагрэсіўнае развіццё. Просто вот когда вы говорили о советскости в Беларуси, о том, насколько советское глубоко впустило корни в Советском Союзе, если из советского убрать все, что связано с насилием, а оставить только вот эту тягу к прогрессу, да, к тому, что на каждом этапе все, что у нас есть, все должно становиться лучше, шире, богаче, вкуснее, толще. И вот тут мы с вами попадаем уже зусім не ў гістарычную, не паліталагічную частку чалавечага інтэлекту. Разумеете? Просто мне кажется, люди, которые ходят по улице сейчас, это вот какой-то следующий этап развития советского общества, которое, в общем, уточнило свое понимание о счастье, о том, как нужно. То есть, выкинула коммунизм, выкинула все, что связано с геополитическими этими войнами, с гонками вооружений, оставила только борьбу за мир и право на самый разнузанный прогресс, который только может быть. Слушайте, давайте мы по порядку. С протестами можно поразмаўляць. Гэта цікавая тэма, і я згодна с вами. Але ўсё ж таки давайте крыху вернемся назад до того, что у нас советское было и что у нас советское у нас зараз засталося. У нас засталася советская дзяржава. Калі мы говорим про нацыянальную ідэю, яна ёсць для дзяржавы, ёсць для грамадства, ёсць для народа. Вот что такое народ, это тяжко сказать. Можно по Ренану, можно брать по Сталину. Так вот у нас все по Сталину. Разумеете? У нас все по Сталину. И народ у нас по Сталину, и, так сказать, держава по Сталину, идеология и национальная идея у нас по Сталину. У нас же была национальная идея белорусизации. Что значится? Белорусская по форме, а коммунистичная по зместу. Да. По зместу. І што ў нас зараз не тое? Тое самае прэзідэнт гаворыць публічна з кожнай трыбуны, што да, мы дазволім, хочаце беларускую мову, нават і я вам там яе скажу. Але яны не хочуць змяняць зместа, яны не хочуць прымаць цывілізацыйныя здабыткі, менавіта тое, што вы сказалі, незалежны суд, правы чалавека. У нас же суд такі, як быў у савецкія часы. У нас канстытуцыя,
У 1936 годзе прынялі новую найлепшую канстытуцыю амаль што ў свеце. Ні ў кого не было такой, ну, там параўноўваць з амерыканцамі складана, але нават не горш за амерыканская была канстытуцыя. І што? І ў 1937 годзе мы мелі самыя масавыя рэпрэсіі. То канстытуцыя канстытуцыяй, законы законамі, а жыццё жыццём. І калі вернемся да нацыянальнай ідэі. Нацыянальная ідэя для народа, яна у народзе павінна саспець. Мы не можам яму народу прапанаваць. Я кажу, я вот так уяўляю. Шчаслівыя людзі ў свабоднай і квітнеючай Беларусі. А як народ успрыме, як вот іншыя людзі будуць гэта трактаваць, я не магу сказаць. Это павінна саспець у самой масе людзей, калі яны сябе будуць адчуваць народам і будуць ведаць сваю гістарычную місію, будуць ведаць сваё мінулае і сваю будучыню. Бо Рэнан кажа, што нацыя тады ёсць, калі ёсць агульнае мінулае і агульная будучыня. Ну, правда, Сталін па-іншаму кажа, і мы прытрымліваемся зараз Сталіна. Нехта з судзельнікаў нашай праграмы сказаў, што нацыянальная ідэя фармулюецца нават не вот намі тут у нашай праграме, а зараз яна фармулюецца на вуліцах Мінска. Як на ваш погляд, якая яна фармулюецца, ну, наколькі ўсё ж такі яна, колькі ў ёй беларускасці ў гэтай ідэі, якая фармулюецца зараз на вуліцы? І вот тут я ўжо ўзгадаю, што я праваабаронца. Праваабаронцы, калі мы возьмем вот этот спектр каштоўнасцей еўрапейскі, сучасны, там да нацыянальнага ставяцца вельмі насцярожана. З чаго? Што нацыянальнае вельмі лёгка павярнуць і ў бок фашызма, і ў бок нацыяналізма, і сучасная цывілізацыя, яна заснаваная на стабільнасці. Чаму? Вот, калі вы думалі, чаму еўрапейскія дзяржавы 25 год нармальна суіснавалі з той Беларусю, якая мела месца? З таго, што яна была стабільная. Яна давала існаванне, давала магчымасць развіцця. Да, Беларусь развивается медленно, но хай им там и задовольняе их там ездить на этих сапсаваных машинах, якія яны былі там, і ўсё, і там кітайская гэтая вытворчасць масава, але ж яны не голодныя, не холодныя, і маюць, і іх задовольняе. Разумееце, тут ситуация у чым? І як яна падаецца мне выглядае? Калі нашы людзі выходзяць на гэтыя нашэсці, правільна, это савецкая форма. І вы заўважылі вельмі слушна. Гэта савецкая форма дэманстрацыі таго, што людзі хочуць паказаць уладзе. Абсалютна. Я памятаю, дзіцём хадзілі мы на этой першамайскай дэманстрацыі і на кастрычніцкую эту рэвалюцыю. І мне было незразумела, ну што то такое? Мы прыйшлі, прайшлі і пашлі да хаты. Што мы выказвалі? Мы выказвалі падтрымку. І менавіта вот эта форма выказваць ці падтрымку, ну а зараз выказваем недавер. Гэта, безумоўна, савецкая форма існавання беларускага грамадства. І не толькі улада не пазбавілась савецкага, не пазбавілась савецкага і людзі. Мы толькі-толькі пачынаем гаварыць пра ўзнікненне грамадзянскай супольнасці. Яна яшчэ такая слабенькая, яна яшчэ не знайшла сваё месца тут і ў дзяржаве, і ў народзе. Мы 25-й год, ну, як сказаць, чтобы гэта культурна выглядала, мы прасидзелі, праспалі. Мы праспалі 25 год, калі шло развіццё. Мы гэтага развіцця не мелі. Мы сидзелі, чакалі, чым гэта скончыцца. Ну вот яно для нас скончылася тым, што выкарыстоўваем тое, што ведаем, тое, што нам падказвае наша памяць з мінулага, дэманстрацыі, мірнай дэманстрацыі, каб паказаць уладзе, што нам не падабаецца то, як гэта ўлада дзейнічае. Але вы паглядзелі, што ніякай прапановы ўладзе не гучыць. Ніякіх патрабаванняў ўжо няма. Просто ходзім і кажам, новыя выбары.
Новые выборы, то есть сфальсифікаваныя выборы. І все. Более же няма ніякай асновы ў пратэста, ніякай там не беларускасці. А з чаго чырвоныя белыя сцягі? Пра што яны сведчаць? Яны сведчаць пра тое, што мы не ўспрымаем тую сімволіку, якая ёсць. Ваша сімволіка з аўтазакамі. А наша сімволіка – гэта тая нацыянальная ідэя, якая пачынала фармулявацца ў пачатку 90-х. Бо нацыянальная ідэя на тыя часы ўзнікла як процівага камуністычнай ідэі. І мы уяўлялі на тыя часы нацыянальную ідэю як процівагу менавіта камуністычнай ідэі. Сёння ўжо пра камуністычную ідэю ніхто не ўзгадвае, і таму нацыянальная ідэя як процівага страціла свой сэнс. Зенон менавіта такі прадстаўнік, магутны прадстаўнік менавіта гэтай нацыянальнай ідэі, якая супроць камуністычнай ідэі. І Зенон Баец, он супроці на сённяшні дзень. Сённяшняя ідэя, з гэтага тады сказу, беларуская нацыянальная ідэя, калі казаць пра сённяшнюю фармуліроўку, то нацыянальнае трэба выкінуць это слово. А того, что, разумеете... То есть формулируется просто белорусская идея. Да, белорусская идея, як американская мара. То есть национальное оно и не треба. То есть мова, история, традиции, культура сегодня уже не имеет значения. Может быть, не слово национальное, а этническое есть еще? Нет, слушайте, я думаю, что мир сегодня такой мобильный, что позбавлять... гэтай мабільнасці на сёння просто сэнсу не мае, гэта ісці супроць развіцця. Нацыянальнае, яно ўсё ж такі такое паняцце не мабільнае, яно стацыянарнае паняцце. Яно прывязанае да тэрыторыі, прывязана да пэўнага этнаса. Бог, з мовамі, калі мы возьмем пытанне такое гарячае для нас пытанне. Я лічу, у мяне моя такая думка, што беларуская мова сёння павінна быць мовай эліты. Беларускай эліты. Не трэба вымушаць людзей да таго, каб яны... Не хочаце, размаўляйце па-ангельску, па-расійску, па-кітайску, у усялякім разе, як вам зручней. Але калі ты эліта, у цябе павінны быць нейкія адрозненні. Ты павінен ведаць культуру, ты павінен ведаць мову сваю. Бо што такое беларуская мова для беларускага чалавека? На гэтай мове ён найлепшым чынам можа адлюстраваць усе асаблівасці свету матэрыяльнага і духоўнага, у якім гэты чалавек развіваецца. На роднай мове гэта самыя высокія абстракцыі. Вы возьмеце некляеўскую паэзію. Якая сістэма вобразаў там? І я глядзела пераклады на расійскую мову. Мы спрабавалі зрабіць. Нема такіх слоў у расійскай мове, каб перадаць той вобраз, які ізначальна паэт меў на ўвазе. Разумееце? І ад гэтага нікуды не дзенешся. Ад гэтага нікуды не дзенешся. Эліта павінна валодаць беларускай мовай. Палітычная эліта, культурная эліта, навуковая эліта. А людзі хай жывуць як хочуць. Хочуць з'есць чарку, хай там эту шкварку. Неважно, это таксама нормальна магчымасць пражыць чалавечае жыццё. Так, то есть неважно, чарка і шкварка на якой мове? Да. Яна інтэрнацыянальная. А пад якім сцягам? Сцяг – это... я не магу так размаўляць, бо мы спачатку на адным узроўні, потым на другі. І то я размаўляю пра кіслае, а вы бац и про червоное. Смотрите, у вас получается очень такой аристократический проект. То есть земля, на этой земле есть аристократия. И эта аристократия разговаривает по-белорусски. Она знает, кто такой Скорына, про всех персонажей, про братьев Луцевичей, про всех она знает. И, в общем, она является носителем нации.
И, ну, как бы, вот, Она сохраняет она память. сохраняет. А вот эти вот кметы, крестьяне, вот как бы им как удобно, хай они так сами по себе и живут. Но если они захотят стать частью нации, тогда пусть, пожалуйста, заходят. Ну вот навошта гэтае слово «нация»? Ну, имеется в виду частью политического сообщества. Эліты. Я ўжываю слово дакладна эліты. Калі вы хочаце належаць да эліты грамадства, народа, дзяржавы, шляхі адкрытыя. Вы ведаеце правіла гульні, выкарыстоўваеце. У нас же сёння якая сітуацыя і ў дзяржаве, у кіраўніцтве. Садзімся гуляць у шахматы. А напрыканцы высвятляецца, што мы ў дурня гулялі. Ну, можна так выйграць, калі пачынаеш гуляць па адных правілах, а закончваеш па другіх. Вот і мы поэтому і заўсёды ў проигрышы. Атрымліваецца так, што вот маці размаўляе там з сынам ці з дачкой, такая там школьнікам, і кажа там: хочаш, вось як дядя Петя ўсё жыццё на трактары ездзіць, значит, вот будем с тобой вот так вот разговаривать, как получается. И ведаць толькі тое, што вось там ведаем. А калі хочаш, вось як Алесь Ісаакович, то ты павінен ведаць беларускую мову і дакладна ведаць, у якім годзе Астрожскі куды хадзіў і з кім біўся. Да. О, між іншым, вот Астрожскі, это вельмі такі яскравы прыклад вы прывялі. Вельмі важны. Да? Ведаць дасягненні, ведаць сваіх герояў. Ведаць сваіх герояў. Конечно, это необходимо. Калі хочаш жыць добра, у нас, разумееце, чым дрэнна савецкая. Вот мы ж, нельга ў адной такой кароткай перадачы закрануць такія балючыя і важныя пытанні і разгледзець іх. Чым дрэнна савецкая? Насилием. Насилием. Но насилие ёсць ва ўсіх, і ў дэмакратыі ёсць насилие. Яно не так, чтобы вот тут уже ўсё ідэальна. Насилие, пакуль наш такі свет, насилие ёсць і будзе. Савецкае зусім у іншым. Я вам сказала, што яно не працуе, не развіваецца без насилия. Дэмакратыя развіваецца без насилия. Насилие толькі дапамагае, быццам бы, як вам так сказаць, побочные эффекты ликвидируют развитие демократии и насилия. А у советским насилие есть основа развития. Разумеете, якая розница? Это такая на таким философским разважании. Але конкретно, коли для простых людей, правильно? Мы у все часы мы жили так. Вот мое дзяцінства прошло: вучыся, бо гэта ты тады зможешь цікавае мець жыццё. Цікавае. І незаметна яно стало зусім іншым. Вучыся, бо будзеш жыць заможна. Духоўнае жыццё, неабходнасць духоўнага развіцця у свядомасці людзей памянялася на неабходнасць матэрыяльных, дастатка такого матэрыяльнага, добрага існавання. Это подмена. І вось зараз мы павінны вызначыцца, колькі павінна быць матэрыяльнага, колькі павінна быць духоўнага. Я магу сказаць, людзі вот на захадзе не апранаюцца так. Вот калі ідзеш і бачыш там жанчыну ўсю пры касметыкі і пры прыгажосці, так і ведай руская, ці там вот з былога СССР. Для іх ужо не каштоўнасць, прыгожая вопратка, там, некая такая ежа. Ёсць людзі, якія это ўжываюць, так, не без гэтага, але асноўная маса людзей не імкнецца, гэта ўжо не ёсць мэта. Яны это ўжо дасягнулі і прайшлі. У іх ужо іншая цікавасць. І паступова яна перамяшчаецца, напрыклад, на музыку, на нейкія такія тэатральныя праекты, мастацкія праекты. Тое, што узбагачае чалавека духоўна, дае магчымасць бачыць прыгажосць гэтага свету з розных бакоў. У нас пакуль што мы стаім на самым нізкім узроўні разумення гэтага свету.
А свет гэты значна шырэйшы і значна болей дае чалавеку, а мы гэтым яшчэ не карыстаемся. І мы нават не ведаем, самае балючае для мяне, што людзі не ведаюць, што гэта каштоўнасць, што гэта неабходна мець. Тут нічога не зробіш. Спачатку чарка і шкварка, а потым ужо ўсё астатняе. І прыгожыя тосты пойдуць, і песні, і ўсё астатняе. Такім чынам, нягледзячы на тое, што вы ўжо нібыта сфармулявалі нацыянальную ідэю, але мы тут далей яшчэ разважалі, размаўлялі, і часам бывае так, што чалавек прыходзіць да нас з адной нацыянальнай ідэі, загадзя падрыхтаванай, але па цягам размовы напрыканцы выказвае зусім іншае. Былі такія прыклады. Так што ўсё ж такі, на заканчэнне, яшчэ раз, ці наноў, нацыянальная ідэя, ці проста беларуская ідэя, ці проста ідэя ад Тацяны Процька. Для каго? Я ўсё ж такі, як былы фізік, не магу... Сіла дзеяння тады можа быць апісана і мець нейкая, калі яна точка, ёсць кропка, куды прыкладзеная гэтая сіла. Для всех, у кого есть паспорт Беларуси. Для грамадзян. Да. Для грамадзян гэта тое, што тычыцца развіцця дзяржавы. Значыцца, безумоўна, нацыянальная дзяржава, незалежная, свабодная і якая мае мэтай забяспечыць шчасце беларусаў, так, як яны іх разумеюць. Кожнаму сваё шчасце. Не трэба ўсіх стрэч пад адну гребёнку і, скажем, чалавеку, які не падрыхтаваны даваць сімфонію слухаць, хай слухае папсу расійскую, калі яму гэта прыемна і калі ён ад гэтага шчаслівы. Але задача дзяржавы, нацыянальнай дзяржавы, даць магчымасць і стварыць такія ўмовы, каб чалавек мог зразумець, што сімфонія лепш, чым папса. І імкнуўся. Галоўнае, тут мы пра гэта размаўлялі, але не сакцэнтавалі. Імкнуўся. Навучыць людзей імкнуцца да лепшага, да пазнання прыгажосці гэтага света. І уносіць, і, так сказаць, зрабіць свой унёсак у тое, каб гэты свет стаў яшчэ прыгажэйшы, яшчэ больш падрыхтаваны да чалавека і для чалавека. Так вот. Калі спадарыня Тацяна спыталася у адказ на маё пытанне, для каго, мне нарадзілася падазрэнне, што ў яе некалькі нацыянальных ідэй для кожнага, а для эліты. А для беларускім паспартам якая нацыянальная ідэя? Першае, ведаць беларускую мову, валодаць беларускай мовай, культурай і гісторыяй. Гэта, у матэматыкі ёсць неабходныя і дастатковыя умовы. Это неабходная умова. Дастатковых там будзе болей. Слушайте, а еще есть же белорусы рассеяния. В смысле, белорусы, которые живут в Иркутске, да, в Мурманске, во Владивостоке. Для них какая идея? Вы уже... Это русский мир. Не, они не хочется им быть русским. Я маю на увазе, что можно же взять структуру это русского мира. Я думаю, что беларусы, тыя, якія хочуць захаваць сваю сувязь і застацца беларусамі, маюць магчымасць кантактаваць з намі, дапамагаць дзяржаве умацоўвацца, бо без нацыянальнай дзяржавы яны вельмі хутка перастануць быць беларусамі. У Амерыке наша дыаспора, я з ёй там кантактую, больш актыўная ў Нью-Йорку, менш актыўная ў Вашынгтоне, але зараз моладзі ўжо паболела, дзякуючы прэзідэнту Лукашенка, і ты сувязь з краінай, дапамагчы ёй, бо это ж малая радзіма, ужо Амерыка это вялікая радзіма, а это выкарыстоўваючы прэзідэнцкі тэрмін, это, дарэчы, да таго, што ўсё тое, што робіцца ў дзяржаве, не заўсёды дрэннае. Это ідэя малай радзімы, гэта правільная ідэя. Іншае, што калі дурак возьмецца маліцца, так і лоб расшыбе. Тут ёсць такая акалічнасць нашага развіцця, але эта ідэя вельмі добрая. Такім чынам, вы зараз пачулі як мінімум 3
нацыянальныя ідэі ад Тацяны Процька, выбірайце любую ці прагаласуйце, мне дык другая найбольш спадабалася. Дзякуй вялікі. Я думаю, што пры жаданні быў бы час, вы б яшчэ штук 5 як мінімум сфармулявалі. Тацяна Процька, наш падаруначак ад нашай праграмы на ўспамін пра нашу сустрэчу ад Ідэя Ікс, Еўрарадыё і крамы Сымбаль-Бай. Ну, дзякуй вялікі. Будете піць і фармуляваць яшчэ пад ідэі, над ідэі. Дзякуй вялікі. Максім Гарунов, Зміцер Лукашук, Тацяна Процька. Слухайце і глядзіце нас.